апошнія, можна казаць, 10 гадоў шляхі яны все аднолькавыя амаль. То есть гэта прыблізна некалькі тысячаў чалавек па максімуму. Калі взять, гэта альбо ёсць затрыманне, альбо няма затрыманняў. В прынцыпе, гэта лозунгі, якія са шляха в шлях, в прынцыпе, адны і тыя ж. Ну, анархісты, бывае ёсць, бывае не. Калі ты арганізатар, ты вельмі хочаш, што гэта быў спакойны шлях. Калі ты удзельнік, я шмат удзельнічаў простым удзельнікам у шляхах, то, конечно, тебе хочацца нешта такое, каб крэатыўна было, каб было як бы, ну, цікава. Калі параўняць, што зараз, да, са шляхамі, то, в прынцыпе, гэта такі піар-повод. То есть все узгадывают, вот День воли пройшоў, про піар, раней было вот до того, як з'явілася Белаус з каманды Пальчыс, то бок блогеры, это выглядало так, ага, День воли пропіарыліся, там пэўная частка арганізацыі. Ну і наступны з меншым піарам, гэта уже чорнобыльскі шлях, за які там не вельмі хто хоча брацца. З 90-х, напэўна, идет уже як, ну, больш традыцыя, як Новый год, там, чорнобыльскі шлях, День воли, все-таки он поособку. Люди выходили на шлях, каб выразіць нейкі свой пратэст. З годами, конечно, все менш таких людей. Ну и сами организаторы, звычайно, казали, что это не политичная, это экологичная акция. Но мы бачим, что любая акция, в якой прымает удзел оппозиция, то есть те представники оппозиции, а для державы трэба разумець, ты, кто займаюцца экологией, это таксама оппозиция. Хочуць яны, ці называют яны НЖО себя, ці не называют, яны все равно застаюцца оппозицией. И хотелось, каб больше людей в Беларуси, я ведаю, хапае тых, кого хвалюе экология. Чернобыль сам гэта инструмент, показывает, что беларусам, ну, хвалюе экология, экалагічны стан краіны, в якой они живут. Мы тут таксама можем перейти на будовлю атомной станции. Мы хотя бы нагадываем про экалагічнае пытанне, што ёсць эти люди, якіх гэта хвалююць, які памятаюць про те часы, калі памятаюць, в прынцыпе, сапраўдных віноўнікаў той аварыі, бо гэта, безумоўна, Савецкі Саюз, гэта камуністычная сістэма, якая паспрыяла трагедіі чорнобыльскай. Не трэба забывацца, што дзяржава на дзяржаўным узроўні таксама як бы памятает про гэту дату, і все-таки пакуль ёсць шлях, яны куды-то там ездзяць, хоць чорнобыльцы хоць нешта атрымліваюць. Калі палітычна не будзе чорнобыльскага шляха, то Александр Григорьевич Лукашенко не поедзе ўжо по чорнобыльскім мясцінам і забудзецца перекреститься и поедет куда-нибудь отпочивать в одну из своих резиденций. Это противовес просто. Вот у Менску проходит Чорнобыльский шлях, и держава вымушена, ну, потому что это советского часу, яны почали противостояние, это уже тут так само отголоски того. Вот, яны вымушены так само звертать на гэта пытанне увагу и ездить куды-то там, показывать, что их так само гэта хвалюет, быццам бы яны так и зацікаўлены в гэтым. А люди як бы для державы не цікавыя. А для оппозиция, на жаль, живет зараз своим асяроддзем. Звычайна оппозиция гэта тусовка. Вот они тусуются на Чорнобыльскім шляхе, тусуются на День воли, но День воли адбратна, это все-таки больше широкое. А так, гэта тусовка, и они варяцца, яны кажуць рэчы, якія цікавы только, в прынцыпе, в гэтай тусовке, успрымаецца ў гэтай тусовке. Все один одного давно ведают, все тусуются. Чорнобыльскі шлях можа стаць пляцоўкай для таго, каб з'явіўся некі, ну, не наш беларускі Зеленскі, а некі вось нешта новае, нешта цікавае в палітыкі. Я вот все гады чакаю, што гэта прыйдзе некая з боку зялёных, ну чамусьці все чакаю, ніяк не прыходзя. Чаму прыходзілі на чорнобыльскі шлях людзі? Бо я выходзіл з пад'езда там за 2 месяца, за 1,5, на кожным столпе висела налепка, что гэта 20, что-то приходит туды-то, столько-то. Был дозвол, нет, никого не цікава. И люди приходили, потому что это был напомин везде. Я захожу в подъезд, слуп бачу, то есть везде это было. Давайте вот поутарым. То есть давайте на кожный слуп налепим на налепку. Но все это упиралось в то, что, а за что это робить. У тыя часы были грошы. Зараз грошей нема, і апошнія чорнобыльскія шляхи, яны, в прынцыпе, прыходзяць, ну, вось на таком зроўні, то бок, без грошай. А без грошай нічого ты серьезно не зробіш, не арганізуеш. І калі тут была вось гэта заварушка, нас в краіне не было. Мы былі дастаткова далёка. Так як мы кожнае лето
сюды приезжали, безумоўна, мы адразу там набылі там дозиметр, і з этим дозиметром вярталіся туды на Кольскі полуостров. І калі мы памерілі агульны фон, то высветлілі, што там агульны фон больш, чым у Беларусі пасля Чорнобыля. Потом, вот, згадывая жыццё каля атомнай станцыі, гэта перыядычна ёсць такое паняцце, як тэхналагічныя выбрасы. І перыядычна ёсць такія абвесткі о том, што вот, па радыёкропкам нам абвяшчалі, што сёння нельга выходзіць на вуліцу, бо выбрас ідзе на Кольскай атамнай. Гэта, безумоўна, быў жах, то есть жах ад невядомасці. Яны не ведалі, што чакаць. Рэальна гэта хвалюе там 500 чалавек, якія жывуць в Беларусі. Из их, может быть, в лепшем выпадке там 10% прийде, это 50 человек. На жаль, придут ты, кто случайно приходят, то есть одни и ты же. Я памятаю шляхи чорнобыльские, когда мы вот приходили на Академию наук, вот туда еще не каля октября. Просто витались, потому что все один одного ведали. Для ветеранов оппозиционного руху, это уже такой, хутчэй для их, это такой. Яны прыходзяць, як некі там 20 чалавек камуністаў прыходзяць 7-го, да помніка Леніна. Так вот эти 20 чалавек прыходзяць на Академію 26, на Академію наук просто по старой памяти. Калі на чорнобыльскі шлях стане масавым, тады дзяржава ўжо будзе меркаваць, што трэба што-то рабіць. Калі не цікава грамадзянам, куды мы што зробім? Мы можам только прыходзіць там 200-300 чалавек і нагадваць ім аб гэтым. І все, в прынцыпе. Нічого не зробіш. Маем то, што маем.